Вы, конечно, думаете, что народные песни, яны пра што? Пра ўраджай, пра свята, пра каханне. А што, калі я скажу, што ёсць беларускія народныя песні пра самую вялікую тэхнагенную катастрофу ў гісторыі чалавецтва? Тое, што вы чуеце зараз на фоне, гэта запісаныя песні з фільма 99-го года «Рух зямлі» пра народных выканаўцаў Магілёўшчыны і Палесся. Гэтыя песні прытчы прысвечаны катастрафічнаму ўплыву выбуху на ЧАЭС на Беларусь. У іх жанчыны плачуць пра зямлю, якая стала атрутай, пра хворых дзяцей, пра памерлых жывёлаў і пра беларускія вёскі, якія асірацелі без сваіх людзей. Дагэтуль каля 15% беларускіх лясоў забруджаны радыяцыяй. Таму зараз гэтыя песні ўсё яшчэ гучаць крыўдна і балюча. Я пайду, а вы паслухайце яшчэ. Земля наша мамочка пришла к тебе поклонитеся, своим гором поделитеся. Ты ж нас поила, ты ж нас кормила, а что с тобой теперь стало? Хаточки стоять, як сироточки, а мы разлетелись, як птушечки з гнезда.